Далеко на ўзгорку, між сосен і хвой, хаціна малая стаіць над ракой. Далёка дорога з той хаты відна, жыве ў ёй старенькая маці адна. Праз вокны на шлях паглядае штодзень, а можа хто едзе, а можа хто ідзе. А потым падыдзе ціхом да сцяны. На картках там дочки яе и сыны, которые с детем, который с семьей, которая в школе, который герой. И мать вздыхае, бо помніць яна, калі з іх который хадзіць пачынаў. Яшчэ прыгадала, і пала сляза, якое хто першае слова сказаў. Былі яны разам у тыя гады, цяпер разышліся, каторы куды. Якому ж раней напісаць эсэнку? У Кіев, у Фрунзе, у Мінск ці Баку. І выхад у сэрцы старая знайшла. Пісала падразу, каб толькі магла. Прыйдзе лістаносец і пісьмы падасць. Не знае, якое раней прачытаць. Ці з Омска ад Галі, ці з Фрунзе Фамы, ці з Бранску ад Валі, ці з Мінска Кузьмы. І выхад у сэрцы старая знайшла. Чытала падразу, каб толькі магла. Ды ўсіх прыгадаўшы дачок і сыноў, прыпомніць нямала яна гарадоў. Успомніцца стэпы, і пушчы, і бор, і горы, і моры, і зорны прастор. І ўсе гэтыя месціны з ёю жывуць. Бывае, што разам пасылкі прыйдуць. Адкрыўшы старая, хвалюецца шмат. Хто выслаў хусціну, а хто вінаград. І стане на сэрцы тады весялей за добрыя весці ад родных дзяцей. Да вокнаў падыдзе ўсё з думкай адной. Часцей бы іх бачыць у хаце сваёй.